Вельмі цёплая была размова. Конечно, у кожнага ёсць свае фокусы, свой прыярытэт. Напрыклад, я бачу, што і ў Віктара Змітревіча, там, і ў Марыі Калеснікавай у іх таксама адрозніваюцца там прыярытэты і там бачанне некаторых момантаў. Гэтаксама як і нават у нашым кабінеце, і нават у офісе у нас таксама ёсць вельмі розныя меркаванні там па розных пытаннях. Нам самае важнае просто, каб калі мы ратранслюем нейкія пазіцыі на знешні свет, каб гэтая пазіцыя гучала супольна. Іначе нас ніхто не будзе слухаць, калі беларусы прыязджаюць на сустрэчу з замежнікамі і пачынаюць гаварыць супрацьлеглыя рэчы. А тады мы становімся умоўнай рускай апазіцыяй, якая просто пачынае перад замежнікамі як паўліны круціць хвастамі, у каго ён там больш. Так быць не павінна. Таму дамаўляцца трэба на беразе паміж сабой, якую мы лінію вядзем, як мы тактычна працуем. Тактыкі могуць адрознівацца фокусы. Напрыклад, калі прыязджае умоўна Ціханаўская і праваабаронцы, праваабаронцы кажуць пра вызваленне людзей, пра сітуацыю праваабарончую, і трэба выцягваць. Ціханаўская кажа, вы выцягваем людзей як першы крок, каб памяняць сітуацыю ў Беларусі. Мы просто раздзяляем тады ролі паміж рознымі актарамі. І гэта тое, што трэба зрабіць і з Віктарам Бабарыкамі, Марыяй Калеснікавай, Святланай Ціханаўскай, Паўлам Латушкам разам. Каб кожны у цэлым стратэгічна падзяляў прыярытэты, кожны разумеў, чым ён можа быць карысны агульнай справе. Не трэба наступаць аднаму на ногі. Не трэба сварыцца ў пабліку, мне здаецца, няма ніякіх перадпасылак, каб былі нейкія канфлікты. Тое, што я назіраў, это было супер цёплая размова, сінергія, паразуменне. Але ў кожнага, конечно, свае фокусы. У Марыі Калеснікавай ёй баліць найбольш пра палітвязняў, таму што толькі выйшла з турмы і памятаю, што там людзі, жанчыны ў кепскім стане могуць не дажыць, і яна хоча максімум для гэтага зрабіць. У Віктара Бабарыкі, у яго больш філасофскі, ён палітычны такі філёзаф, я б сказаў, які хоча візію выпрацаваць, куды намесці. Але, напрыклад, я не ведаю, ці ён геапалітычна там, ці ў міжнароднай дыпламатыі цікава яму працаваць. Мне здаецца, яму нашмат цікавей з беларусамі працаваць, камунікаваць з беларусамі. І вось зараз проста паступова мы гэтыя ролі абазначым.